Пожарной вежами сверится, в черном небе попила шляха алмазный аркан. А задум у меня стольки, что коли б была свобода, и коли б дали мне годов 60 життя, написал бы 100 томов, дали бог. Я их навод могу продавать, и не стану беднейшим. Ён писал гэта у 1957 годе. Владимир Семенович Короткевич народился 26 листопада 1930 года у Орши, у семьи интеллигентов с глубокими шляхетскими коронями. Историчные романы, дедовы легенды и поданни поуплывали на романтичного юнака. Верши, оповяданни, пьесы Владимир писал у школьные годы, мацавал свядомость и стародавний белорусский город. Пасля Орши был Киев, славутый Киевский университет имя Тараса Шевченки, филологичный факультет. Я народился на Днепры, и он у Киев тяче с моего сердца. Як не любить город твоего студентства, его стародавние помники архитектуры, в улице с водором старосветчины, парки. Як обмінуць Пячорскую лавру, калі твоя душа уже настроена на згуки минувшины, а дняпровские спуски. Тут лёс показал свой знак. Одноечы Володе Безбилетника кондукторка высадила с трамвая. Вагон пайшоў под спуск, з'ехаў з рэек и урэзаўся у браму. У старажытным горадзе, адкуль пайшла гісторыя ўсходнеславянскіх народаў, Караткевіч глыбей зразумеў мінулае. Дапамагалі багатыя бібліятэкі і архівы. Пазней ён не раз адзначаў, што здалёк мацней палюбіў сваю Беларусь і яе людзей. Калі б гэта ад мяне залежала, то кожнага вучня дзесьці ў класе 9 пасылаў бы на які час у іншую рэспубліку, каб адчуваў тугу аб сваім. Рос патрыётам. Кіеўскі ўніверсітэт і Кіеў адыграў вялікую ролю ў фармаванні і станаўленні таленту Владзіміра Караткевіча. І ў студэнцкія гады напісаў ён шэраг цікавых прац самага рознага кшталту. Таксама ў гэты час пачаў даследаваць, вывучаць паўстанне 1863 года. Якраз тэмай яго будучай кандыдацкай дысертацыі была такая тэма: адлюстраванне паўстання 1863-64 гадоў у Польшчы, Беларусі, Літве пад кіраўніцтвам Каліноўскага. І ён збіраў матэрыялы. І гэтыя асновы дысертацыі пра паўстанне Каліноўскага пазней яму вельмі прыдаліся пры напісанні яго славутага рамана «Каласы пад сярпом тваім». Вёска Лісавічы Тарашынскага района Кіеўскай вобласці. Тут Караткевіч настаўнічаў 2 гады. Пісаў вершы і рыхтаваў да друку свае першыя зборнікі. Адсюль слаў лісты Максіму Танку. От яго, скажам, от эту «Гусі-лебедзі в лугах зелёных» лірычны такі. «Гладзяць крылы белыя аблакі, сокал прагнучы, крыві салёнай рвецца ў сакольніка з рукі, ногі коней грэбуюць зямлёю, яростная сила в скакуне, отбылося это все со мною. Але это сон и яблонь снег, только в сне не выпью столько гора. Ведаю, що я звонив у щит, я громив татар под Крутогор'ем, я крышив крижацкие мячи, кров дали мне поплавы и пожні, голос, бор дремучий и чарот. Я с тобою до крыви опошняй, мудрый мой
и вечный мой народ. Это, казалось бы, Есенина читать то одно, а это тоже ж такое. У нас было, свои были идеалы, свои, скажем, воззрения на жизнь. Он близок нам был. Для нас было это открытием, откровением прям. Вот и мы уходили, когда мы распрощались со школой, и вот там на высокой горе, на самой высокой горе нашего села, мы не только прощались своей юностью, расставались, вернее, мы расставались с нашим учителем. И он нам говорил, что наше общество ждут большие перемены. Письмовый стол у Владимира Короткевича. Як быццам дагэтуль чакае ён свайго гаспадара. Пасля чарговага падарожжа кожны раз на ім з'яўляліся рэдкія каменьчыкі, марскія зоркі, аскепкі даўніны. Перад партрэтам Кастуся Каліноўскага гаспадар запальваў свяцільнік толькі раз у год, 21 сакавіка, у гадавіну пакутнай смерці свайго героя. Каліноўскі стаў самай вялікай любоўю майстра, яго натхненнем і яго героем. Караткевіч бачыў гэтую гістарычную несправядлівасць, што абсалютна іначай, чым трэба, трактуецца рухаючая сіла гэтага паўстання. Яму ж не верылі многія, гаварылі, якая шляхта, ты ж сяляне паўставалі, чаго ты робіш галоўным героем? Чалавека, які павінен быў душыць паўстанне. А сяляне на самай справе, вот тут на Мінщині, сяляне ўдзельнічалі ў паўстанні толькі там, у заходняй частцы. Гэта паўстанне было вельмі важным для фарміравання самасвядомасці беларускага народа. Яно паўплывала на далейшае развіццё, тое, што Кастусь Каліноўскі пасеяў у 1862-63 годах праз мужыцкую праўду, праз сваю дзейнасць, тое прарасло праз 30-40 гадоў пазней у творчасці Францішка Багушэвіча, у нашай Ніве прарасло, у Купалі Коласе прарасло. У канцы 1962 года, пасля сустрэчы Хрушчова з маскоўскімі мастакамі, паднялася хваля барацьбы з так званым фармалізмам. Адшчапенцаў пачалі шукаць па ўсім творчым калектывам, у тым ліку і ў Саюзе пісьменнікаў БССР. У беларускай літаратуры адной з першых ахвяр стаў Владзімір Караткевіч. Набраны да друку кніжны варыянт рамана «Нельга забыць» быў знішчаны. На пачатку 1967 года сябры завялі Караткевіча на канцэрт вядомага угадвальніка думак Вольфа Месінга. Яму была прапанована картка са спісам кніг, з якога трэба было выбраць творы Караткевіча. Месінг не памыліўся і дадаў, што мае справу з творамі таленавітага чалавека. Назаўтра Караткевіч сустрэўся з Месінгам у гатэлі. Той даў некалькі парад і прадказаў, што пасля ўсялякіх выпрабаванняў сітуацыя яго як пісьменніка зменіцца да лепшага, але будзе ўжо позна. Караткевіч як пісьменнік раскрыўся надзвычай шматгранна. Ён плённа працаваў як паэт, як празаік, як драматург, як публіцыст, як перакладчык, як літаратурны крытык, як аўтар сцэнарыяў, і яго талент быў надзвычай шматгранны. Ён мог перадаць дух, каларыт таго часу, яркія дэпатурны характары, закрануць, выявіць думку народную, паставіць і вырашаць праблему мастацкага канфлікту, значна мастацкага канфлікту, і пісьменнік гэта зрабіў. І мне хочацца сказаць, што Караткевіч для Беларусі выканаў такую ролю, як Вальтер Скотт для англійскай літаратуры, як Генрык Сянкевіч для польскай літаратуры. Караткевіч шмат зрабіў для абуджэння самасвядомасці беларускага народа, для абуджэння ў ім гістарычнай памяці. Вот это яго каштоўнасць, яго творчасці, это яго сапраўдны подзвіг, што ён стварыў мастацкі летапіс
життя белорусского народа на протягу значного часу. Славутый белорусский город Рогачов. Он стал значной сторонкой життя и творчества Короткевича, как окопы для Купалы, Болдина для Пушкина. У дедовой хате, где жил дядька Игорь Гринкевич, Владимир имел свой покой. Тут была написана поэма «Земля дядов», завершенный роман «Христос приземлился в городни», а повесть «Чазение». И роман «Колосы под серпом твоим». Початок твора народился у вёсцы Озярыща, недалеко от города. Той груши, с якой починаются колосы, давно уже нема на Днепровской круче. Подмыла водой. Але іншие древы учеписто трымаются коронями за отхон, насуперок усім стихиям. Великий прихильник и знавца истории родной земли, Короткевич шмат часу проводил у архивах и библиотеках. Мне б вельми хотелось, каб люди раптом открыли море поэзии у белорусской истории, як калісьці открыли у шотландской, писал неколи Короткевич Максиму Танку. Упоровень с гусовским, як и першим зрабил зубра символом нашей краины, Владимир Короткевич про свой знакомитый твор «Земля под белыми крылами» стал хросным батьком іншого символа – бусла. Разом с птушкою мы уздымаемся над буденностью, каб отшуть усю нашу цудовную Беларусь. Ведайте, что из письменников 60-х, 70-х, 80-х годов он бадай самую великую роль отыграл. Ну, безумовно, у Быкова іншие были меты показать героизм Великой Отечественной войны. У інших письменников были іншие меты. А он почав с коранёв, тому что историчная память, национальная самосвядомость завсёды обопирается на корані. И он писал так, как одночасово было максимум захопляльности, популярности, займальности и максимум, так сказать, историчной правды и закликов до того, как брать приклады с героев этих творов. Ну, возьмите хотя бы «Дикое полевание короля Стаха», сдается пригодницкий фильм, а детки... Пятиклассники мне рассказывали, значит, батьки, яны читали ночью, прикрывшись там ковдрой и запаливши электричный фонар, ліхтар, яны, значит, читали это запоем за одну ночь. Короткевича страшно обурало, коли хтось стверджал, что раней у белорусов, а про чака у туна и лаптев ничего не было. Каб доказать адваротное, ён не раз ездил в экспедиции с навукоўцами, якія рыхтавалі шматтомный сбор помников истории и культуры Беларуси. Удельничал у здымках документальных фильмов про архитектуру и природу краины. Давал водгуки молодым навукоўцам, сустракался с выкладчиками и студентами. Аднойчы падчас вечарыны, якая адбывалася ў Брэсцкім пединституце імя Пушкіна, на эту вечарыну, недзе, відаць, пад канец яе, прыйшла выкладчыца гісторыі КПСС. Караткевіча яна чытала да гэтага і захаплялася Караткевічам. Яна зайшла ў той час, калі ён гаварыў, студэнты расступіліся, выкладчыца прыйшла, дацэнт, далі ёй месца. Ну і Караткевіч, адказваючы на нейкае пытанне, гаварыў, якой павінна быць гістарычная літаратура. І раптам Валентина Браніславовна, а яна за словам у кішэнь не лезла, раптам кінула рэпліку. Вы бы так писали, как Короткевич, тогда могли бы рассуждать об исторической прозе. Ну, конечно, зала и покатилась от смеху. И нас спочатку Валентина Васильевна не зразумела, чому. Это ее и раслумачили, да это ж Короткевич. Ну, натурально, Короткевич
як кажуть, поклав вока на Валентину Бреславу. Валентина Бреславна так само зробила все, каб з ним познайомиться. І про 4 роки у 71-м році вони поженилися. У конце 60-х Короткевич отошел от прозы и амаль цалком отдался кинематографу. По его сценариях сдымаются мастацкие фильмы «Житие и узнесение Юрася Братчика» по роману «Христос приземлился у Городни», «Дикое полевание короля Стаха», «Черный замок» Ольшанский. Сябры не вельми ухваляли захопление Короткевича кино. На то и Владимир Семенович отказывал. «Ни черта вы не шурупите у кино». Гэта ж магутная сіла. Роман у наших беларускіх умовах прочитає 10-20 тысяч чалавек. А добрый фільм паглядзяць мільёны. Разумееце, якая можлівасць уздзейнічаць на народ, абуджаць яго годнасць, яго памяць. Але мы яго папікалі, а чаму ты не канчаеш каласы? А ён гаворыць, а мне лёгка, уперадзе кроў, а уперадзе пакаранне смерцю, а уперадзе Каліноўскага вешаюць у Вільні, а уперадзе катарга, ссылка. Мне лёгка сваіх любімых герояў на это. Вот там это была псіхалагічная прычына, дзеля якой Караткевіч унутрана не мог закончыць гэты твор. Ён асобныя раздзелы пісаў, хаця не выключаю такой мажлівасці, што твор быў, мусіць, амаль закончаны. Чаму? Калі Караткевіч паехаў разам з Валентынай Браніславовнай на поўдзень, адпачываў у Крыме, вярнуўся у кватэры, многае знікла. Ну, розныя варыянты я тут не буду разбіраць, таму што і міліцыя так не разабралася, ці там свае, ці чужыя дзейнічалі. Вось. Але мяне здзівіла і азадачыла фраза Валодзі такая. Яны білі пад дых, ведалі, што браць. Ну, тое, што там засталіся некаторыя залатыя рэчы, то мы можам так дадумавацца, што, можа быць, яны іх не знайшлі, не пабачылі. Але ж узяты былі, відаць, рукапісы, таму што мы пыталіся ў яго, ну скажы, Валодзе, так што знікла? А ён, гаварыў, білі пад дых, ведалі, чаго ім хочацца. У канцы 70-х гадоў Караткевіч шмат хварэў. Невялікія перыяды палёгкі выкарыстоўваў для сустрэч з чытачамі. Прабачце мне, но ў мяне ад хвалявання сеў голас, і таму я буду гаварыць з вамі крышечку таким, ну, хрипловатым. Сябры моей сябровки. Неужо вы думаете, что я был бы чагосьці вартый без вас, якія сышліся сюды с большей, ці меншей там кожны дозой симпатии для мяне? Мабыць, нічога не был бы вартый. Без вас, дорогие, без земли белорусской великой, без великого белорусского народа, без великой белорусской мовы. И тому дякую вам за то, что вы есть. Дякую земли белорусской за то, что я ел ее хлеб черный, пил ее смачную воду, дыхал ее по ветрам, потискал самые верные на свете мужчинские руки в дружбе, руки наших мужчин, и зредку шанцевало мне и целовать руки самых милых истот на свете, наших женщин. Дякую вам, люди, я еще раз тысячу раз дякую вам, без вас я ничто. У пачатку 1981 года пачалася новая чорная паласа. Захварэла жонка. Шматлікія аперацыі не дапамаглі Валянціне Браніславаўне.
знайомства, пасля життя з Караткевичем карэнным чынам яе змяніла. Яна стала сапраўднай беларускай, не толькі па-беларуску яна ўвесь час гаварыла. Яна выступала за ахову помнікаў. Адзін час яна была кіравала складаннем складаннем матэрыялу для выдання помнікі архітэктуры і культуры Беларусі. Выйшаў гэты збор твораў, збор помнікаў архітэктуры і культуры Беларусі ў 6 тамах. Яны з Караткевічам аб'ездзілі ўсю Беларусь. Караткевіч добра апрача ўсяго фатаграфаваў. Ён фатаграфаваў гэтыя аб'екты. Валянціна Браніслаўна апісвала, пісала, у архівах шукала гэтыя помнікі. У іх такі тандэм творчы нават утварыўся, што гэта цяжка знайсці прыкладаў іншых. Страціўшы жонку, Караткевіч адчуў адзіноту і дзіцячую бездапаможнасць. Косю, мой Косю, чаму ж ты не весел, чаму ж ты мой Косю, голубушку звесил? Родныя ўгаварылі пісьменніка з'ездзіць у Оршу, спадзяючыся, што бацькоўская хата, Дняпро, уратуюць ад душэўнай прыгнечанасці. Але вынікі былі толькі часовыя. У апошні год жыцця Караткевіч часта прыходзіў у гэты сквер, садзіўся каля фантана, чытаў кнігі, пісаў вершы. І з фантана, раскрыліўшы крылы, праз вясёлы, халодны звон, усімі рэшткамі бронзавай сілы, лебедзь рвецца табе наўздагон. Марна рвецца, бо ў звоне і граі, у мільёнах вясёлкавых слёз, хлопчык лебедзю шыю сціскае, як адвечны, няўмольны лёс. Ён хутчэй за ўсё ўсё-такі бачыў свет як мастак, як пісьменнік бачыў. Яго філасофія была безумоўна дыялектычная. Ён імкнуўся знайсці рацыянальнае ў любым вучэнні. Караткевіч як філосаф вучыць нас, што трэба з усяго для свайго народу і для сябе самога браць тое, што карысна. У прачуванні, што жыць яму засталося нядоўга, Караткевіч адпраўляецца ў развітальнае падарожжа па Прыпяці. Гэтую раку, беларускае палесе, пісьменнік любіў усёй душой. Капаюць слёзы, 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 слёзы. Капаюць слёзы, зусім як калісь, калісь, калісь. Нібы ўспаміны аб сонцы, аб танцы вясеннім бярозавым і аб навекі далёкай зямлі, зямлі, зямлі. Апошні здымак зроблены на Прыпяці 16 ліпеня 1984 года. 25 ліпеня Уладзіміра Караткевіча не стала.